Я адхіляю, прапановую жыць у свеце старым, не трэба ў свеце новым, якім не кепкамі кіруюць, а галавою над плечыма ў грамадскім інстытуце. Не трэба адукацыі юрыдычных, каб чварэцца затрымаць за папулізм з палічным святло сумлення, жорсткай плямай з рук пяшотны слепень, на жаль, насцей заўсёды з экрана. З экрана дарма той, асалоды з вуснаў не трэба, бо хлусні слой на іх занадта тлусты у свеце. Помнікаў не хопіць чакаць на беразе, пакуль прачнецца сапраўдны хлопец. Сапраўдны хлопец. Нявеста, затаіўшы подых, в акно дазора кліча ўсіх, хто засталіся з родных. Я адхіляю прапанову штогод вяртацца на дапамогу да тых, хто не гатовы. Хто не гатовы. Хто не гатовы.